Добрый день, у эфіры «Раніца з Белсатам» і ў студыі Кацярына Раецкая і Дзяніс Дудзінскі. Сёння ўжо 29 чэрвеня, а ўчора ў Варшаве адбыўся 4-ты футбольны турнір беларускай салідарнасці Кубак Івуліна. У гэтым годзе ў ім прынялі ўдзел 27 каманд з Польшчы, Украіны і Літвы. За Кубак Івуліна змагалася таксама і каманда Белсату, але ўладальнікам кубка сталі гульцы ТЛ Бут Рабона. Віншуем пераможцаў! І пераходзім да анонсу тэм і падзей бліжэйшай гадзіны. Раскошныя і не вельмі раёны Мадрыду. З Мікітам Монічам прагулялася здымачная група праекту «Від на жыхарства». Дзе шукае натхненне пісьменнік з Войнаўкі? Даведаемся падчас падляскіх вакацый. Топ самых незвычайных музычных інструментаў свету. Паглядзім і паслухаем, як яны гучаць. Сакрэтныя рэцэптуры і хітрыкі прыгатавання збітню. Будзем назіраць, як ставяць традыцыйны беларускі напой. І вось у нас адразу пытанне да нашых тэлегледачоў, а якія традыцыйныя беларускія стравы і напоі вы гатуеце ўдома? Дзяліцеся рэцэптамі ў каментарах. Але ж давайте вызначым так, акрамя дранікаў. Вось з дранікамі ўсё зразумела. Тады, можна, не гатуеце, а вось ставіце. Які беларускі напой вы ставіце? Нешта такое брашкай. Ну, квасам, я не ведаю. Адкуль я наведаю, што такое брашка? Камбуча. Па-моднаму камбуча, па-беларуску і па-савецку грыб. Гарбатны грыб. Пакідайце вашы каментары на YouTube-канале Белсат Лайф і на нашых афіцыйных старонках у Фейсбуку і Аднакласніках. І падпісвайцеся на наш Інстаграм. Спадзяёмся, што вы заўважылі, што контенту там усё больш, ужо цікава, усё становіцца, і ён усё лепшае. Адрес на экране. Але пакідаючы каментары, памятайце пра сваю бяспеку. А цяпер давайте вернемся на некалькі дзён таму. У чацверг у Варшаве прайшла акцыя салідарнасці з палітвязнямі. Удзел у ёй прынялі, у тым ліку, Святлана і Сергей Ціхановскія. Ты видишь, по Сергеичку? Сегодня начался ремонт памятника, возле памятника, и поэтому люди вынуждены были перейти с традиционной площадки ближе к... Прабач, вярнуўся я з турмы. Даруй мне гэту недарэчнасць. Як быццам там адбыў я вечнасць. Вярнуўся, нібыта з вайны. Хвіліна цішыні. Жыве Беларусь! Мне выпаў гонар сказаць гэты сказ. Даражэнькія беларусы, я запрашаю до микрофонов Сергея и Светлану Тихановских. Я марила про гэты момент 5 год. Сергей на свободе, ён живы, и он не скораны. Ты кажешь, что ты будешь ломать режим. А у нас есть питание. Ты будешь Сергей? Я выбачаю, что мне акцент. Я прошу прощения, я говорил, что прошу прощения. Там где-то надо будет, вычеркните, там поменяйте. Я не буду ломать этот режим. Я его сломаю. Я его сломаю. Питание такое. Я хочу подяковать президенту Трампу и американской администрации за
их намаганні по вызволению Сергея и інших полезневоленных. Друзья, говорите всем своим знакомым, родным, чтобы когда мы будем приезжать в разные города Польши, в разные города Германии, США, Канады, люди, чтобы собирались и показывали, мы белорусы, мы не смирились с этим режимом, мы будем бороться. Я вельмі задаволены з таго, што Сергей кажа пра аб'яднанне. Мы маем лідара, абраную прэзідэнтку элект, Светлану Ціхановскую. Яна наш лідар, і давайте, правда, павітаем яе. Вяртаемся на наши канапы. Пагатоў. Тут з намі кіраўніца тэатра студыі Купалінка Наталья Локіць. Добрый дзень. Добрый дзень. Добрай раніцы. Сёння вучні тэатру студыі пакажуць спектакль «Ноч» паводле зборнікаў легендаў і паданняў «Заклятыя скарбы». А дзе, а якой гадзіне адбудзецца гэтая імпрэза і ці можна яшчэ набыць квіткі? Імпрэза адбудзецца акурат у музеі вольнай Беларусі. Фоксал 11, да, Фоксал 11, Да. о 19 гадзіне. І мы запрашаем усіх жадаючых, і квіткоў у нас нема, уваход вольны, то прыходзьце. Гэта сёння, менавіта сёння. Гэта, дарэчы, сёння, так. Раскажыце, як нарадзілася вось гэтая ідэя спектаклю «Ноч», чаму менавіта легенды і паданні леглі ў аснову? Ну, я пачну крышачку раней. Так. Да, раней, таму што трэба сказаць, што студыя Купалінка наша, якая ўжо мае колькасць такую 50 чалавек, і ў ёй ёсць і дарослая, і маладзіковая група. Вось. І трэба сказаць, што Купалінка ладзіць купалі ўжо 4-й раз. І вось апошняе было на тым тыдні, ў суботу. І так адгрымела пряма. І у нас даўно ўжо нарадзілася такая ідэя для купальня рабіць такія паказы, калі выбягаюць нячысцікі, хапаюць людзей, цягнуць іх у Віслу, і потым дамаўляюцца з людзьмі. Калі не хочаш у Віслу, то пайшлі да нас, і мы праверым, як вы ведаеце добра там беларускую культуру, беларускую мову, ну і задаем такія правакацыйныя пытанні заўсёды там. Вось. І гэта было і пазалетась, і летась такія напады. І мы вырашылі, а ці не зрабіць нам гэта так больш прафесійна, больш цікава. І папрасілі нашу выкладчыцу Марыю Пятровіч, гэта акторка зараз байтэатра. Яна займаецца з нашымі дарослай групай і маладзіковай групай, каб яна ўзялася за нешта такое больш прафесійнае. І была у нас такая ідэя, што гэта будзе менавіта кніжка Ягоўдзіка «Заклятыя скарбы». І вось яны ўзяліся за працу і такі думалі, ну, будзе такі невялічкая такая імпрэза у рамах купальня, мы яе зробім. Але яна пачала расці, набіраць моц. І трэба сказаць, што і дарослыя, і моладзь, яны неяк так зацікавіліся. Вось. І яна пачала абрастаць вось гэтым хорарам, вось гэтымі жахамі. Гэта містычны спектакль. Містычны, да. Гэта спектакль, які расказвае пра міфы і беларускія, пра нячысцікаў беларускіх, а яны у нас такія цікавыя. Там трасце, гэта нячысцік, да, такія ось ёсць. Баннікі розныя, якія там недзе там у лазнях жывуць. Вот. І пачалі дадаваць нейкія такія спецэфекты, гук, спеў. І ён пачаў разрастацца, і ён вырас у сапраўдны спектакль. І мы так зразумелі, што на купалі мы яго наўрад ці зможам паказаць, таму што гэта адкрытая прастора, гэта гук, і там шмат розных эфектаў. І таму мы вельмі дасканала падбіралі яшчэ памяшканне, у якім гэта можна паказаць, каб там было цёмна, каб там было так вот. І такім чынам сёння
у вас ёсць О магчымасць. 7 гадзіне, Да, ёсць Фоксал 11. ёсць магчымасць. Паглядзець, як яно атрымалася. Да, як яно атрымалася. І мне падаецца, што это такі тэатральны, першы тэатральны хорар, які ўзнік вось якраз у нас. Выбеглі нячысцікі і ўцянулі ў Віслу. Мяне банны нячысцік вельмі задаволіў. Я прыкладна так ажаніўся калісьці. Таксама выбеглі нячысцікі і ўцянулі у шлюб. Адна нячысцічка. А што пра каманду раскажаце? Там дарослыя, там маленькія, хто працуе, калі гэта... Так. Ну, увогуле, студыя «Купалінка», яна аб'ядноўвае дзяцей ад 4 до 48 гадоў. Ах. Вось так, да. І учора мы... Это моладзевая група і таксама дарослыя. Да, так. Розныя групы. Мы зараз маем 5 узроставых груп, і ў нас на падыходзе яшчэ адна група 60+. Гэта нашы сеньоры, якія будуць называцца дыяменты. І вось у наступным годзе яны якраз пачнуць стартаваць, старт бяруць. Вось. 50 чалавек. 6 выкладчыкаў, якія выкладаюць і сцэнічную мову, і танец, і спеў, акторскае майстэрства. Каманда у нас... Як навучальная установа. Акадэмія мастацтваў. Трэба сказаць, што мы не абмяжоўваемся толькі тэатральнымі. У нас яшчэ адукацыйная праграма вельмі вялікая. І таму у спектаклі «Ноч» будуць браць удзел моладзь і дарослыя. 48 гадоў таксама там будзе прысутнічаць, трэба сказаць. Гэта ўжо дарослыя, так? Моладзь, гэта такая моладзь. Гэта дарослая моладзь. Дарослая моладзь, да, таму што там іно. Вот. І мы не абмяжоўваемся толькі тэатральнымі нейкімі дысцыплінамі. Трэба сказаць, што дзеці, якія прыходзяць, дзеці, моладзь, дарослыя, якія прыходзяць у Купалінку, яны трапляюць у беларускамоўнае асяроддзе, бо выкладанне ідзе па-беларуску. Дзеці, большасць дзяцей, трэба сказаць, як нідзе, я не памылюся, калі скажу, што як нідзе ў Польшчы сярод беларусаў няма такой колькасці беларускамоўных дзяцей. Прыйшло пакаленне дзяцей, якія не разумеюць расійскай мовы. Яны размаўляюць толькі па-беларуску. Яны выраслі ў беларускамоўных сем'ях, і таму выкладанне ідзе па-беларуску. Дзеці стасуюцца між сабой па-беларуску. І такім чынам гэтая беларуская мова і культура, яна уваходзіць у дзяцей. Наўпрост, натуральна. А як зараз можна знайсці вось гэты баланс паміж традыцыйнымі, паміж фальклорам і сучаснасцю? Як зацікавіць дзяцей? Сучасных дзяцей, якія прызвычаіліся вось да гаджетаў, да планшетаў. Таксама цікавае, што, пэўна, ад таго, што мы дрэнна ведаем нашу культуру, наш фальклор, мы думаем, што яна не сучасная. Яе ж можна рабіць сучаснымі метадамі. І ў нас, дарэчы, для гэтага ёсць суперскія выкладчыкі. Павел Гарадніцкі, ён, па-мойму, вельмі сучасны, вельмі такі актыўны чалавек, які хораша працуе з моладдзю, менавіта з моладдзю і з дарослымі. Ён жа і харэограф таксама. Так. Артыст пластычны. Ён таксама працаваў у трупе, таму ён разумее, як сучасныя тэатры будуюць. І актор, свабоднага... Мультыдысцыплінарны артыст. Да, і мы, дарэчы, учора ў нас быў такі справаздачны яшчэ адзін выступ, дзе мы паказалі свае 4 групы, ад маленькіх да такіх больш сталых, і група «Маладзікі», дзе выкладае Павел Гарадніцкі, яны паказалі вельмі файны такі спектакль. І тэмай у нас у гэтым годзе ў Купалінкі была тэма беларускіх казак. Чаму мы ўзялі гэтую тэму? Калі мы загуглілі тут у Польшчы беларуская байка, мы атрымалі вынікаў 0. То бок у Польшчы не ведаюць беларускіх казак. Таму у нас такая ўзнікла ідэя зрабіць беларускія казкі. Кожны выкладчык браў нейкую казку, рабіў пастанову, ён яе пераапрацоўваў. І цяпер мы паказваем гэтыя казкі для беларускай дыаспары, для беларусаў, але з наступнага года мы перакладаем іх на польскую і паказваем ужо
польскай аўдыторыі, польскаму гледачу, для таго, каб данесці сваю родненькую культуру беларускую ўжо да польскай аўдыторыі. То бок такая у нас яшчэ асветніцкая місія у Купалінкі — несці нашу беларускую культуру сюды, тут, у замежжы, польскаму гледачу, ну, каб было нейкае ўзаемадзеянне. Ось, я заўсёды таксама настойваю, каб нашыя музыкі, пісьменнікі заўсёды спрабавалі як мінімум перакладаць на іншыя мовы. Нам у гэтым прасцей, таму што мы працуем з дзецьмі. А дзеці, вы разумееце, яны вельмі хутка хапаюць мову. Для іх гэта проста, для іх гэта лёгка. Вось. І ў той жа час ёсць такая невялікая такая праблема, што дзеці вельмі хутка адаптуюцца, чаго мы не хочам. Яны менавіта адаптуюцца, таму нашыя заняткі, яны пра Беларусь, пра беларушчыну, але яны яшчэ пра міграцыю, таму што нам трэба захаваць і культуру, і адаптаваць дзяцей да той культуры, у якой яны зараз знаходзяцца. Дарэчы, гэта вялікае пытанне. Яго абмяркоўваюць і сацыёлагі, і палітыкі, і журналісты. Ці можна захаваць, калі дзеці ў эміграцыі, сем'і даўно ў эміграцыі, захаваць вось гэтую беларушчыну ў маленькіх дзецях, якія ўжо пачынаюць размаўляць па-польску, па-ангельску? А ведаеце, у нас... Як ім данесці гэтую мысль, што ты з Беларусі, беларус? Як нідзе, вось гэтае пытанне, вось гэтая праблема, яна паўстае менавіта ў замежжы, у міграцыі, і менавіта тут, не там у Беларусі, у афіцыяльнай, калі гэта проста знішчэнне беларушчыны там ідзе. І таму дзейнасць Купалінкі, яна як змаганне, як такі культурніцкі пратэст супраць вось гэтага знішчэння. Культурніцка-асветніцкі. Культурніцка-асветніцкі. Это наш пратэст. Вось дзейнасць — гэта наш пратэст супраць гэтага. І трэба сказаць, што яны прыходзяць на заняткі там раз на тыдзень, 2 разы на тыдзень. Яны яднаюцца разам, яны гэту сваю тоеснасць падтрымліваюць адзін у аднаго. І тут яшчэ трэба, каб працавала сям'я. Калі ў сям'і будзе таксама гучаць беларуская мова, гучаць беларуская літаратура, музыка, спектаклі будуць беларускамоўныя, калі дзеці будуць гэта бачыць, то і тады і наша дзейнасць, яна будзе недарэмнай. Ой, дзяк вялікі. Дзякуй. Такі універсальны рэцэпт. Ой, трэба. Універсальны рэцэпт. Асяроддзе працуе на нас, на беларушчыну. Мне падаецца, вось калі мы будзем размаўляць па-беларуску і даведвацца пра розныя праекты, гэта будзе вельмі добра. Дзякуй вялікі. З намі была Наталя Локіць, кіраўніца тэатру студыі Купалінка. Дзякуй вялікі. Я нагадаю яшчэ раз, што сёння ў музеі вольнай Беларусі ў Варшаве тэатр студыі Купалінка пакажа містычны спектакль «Ноч» о 7 гадзіне. А мы пакуль рухаемся далей са здымачнай групы праекта «Від на жыхарства». Мадрид — это такая насыщенная, разнообразная стихия, в которой есть множество слоев. Все-таки 3,5 миллиона сам город. Все-таки еще столько же агломерации вокруг него. Второй в ЕС город по населению. 4,5 столетия бытия столицей. Проживание здесь внутри огромного количества каких-то ярких личностей и важных событий. И, наконец, это еще и город Королевский. И весь этот коктейль, он одновременно сосуществует, нахлестывает друг на друга и постоянно выходит к тебе какой-то из сторон. И самое главное, как мне кажется, то, что его скрепляет какая-то человечность и жажда жизни, что разные слои города, при этом все пронизаны, какой-то живостью и позитивом. Мадрид местами из-за того, что он часть Испании, словно бы воспринимать как огромная деревня, где люди иногда здороваются на улицах просто потому, что ты им встретился, и ты на него посмотрел или на нее. И тебе скажут:
Слушай, а как ты думаешь, вот это вот и что-нибудь начнется какое-нибудь общение внезапное? ¿Tú hablas español? Sí. Vale, pero ¿sabes dónde tienes que irte para encontrar realmente el Madrid? A Chamberí, por ejemplo. No, no. Anda ya, hijo mío, Chamberí, mi Sí. muerta. ¿Y a dónde? No, Lavapiés. Lavapiés, sí, otra opción buena, sí. Ahí encontrarás tú Ajá. el Madrid. Ellos iniciaron Madrid, Угу. pero ahí está el pueblo llano. В Мадриде много разных зон, много разных районов, и у нас есть аристократическо-буржуазный район Саламанка, роскошный, и у нас есть чуть более сдержанно-буржуазный район Аргуэйеш, и у нас есть район совсем как бы туристический Гран-Вия, где всегда тусач, где слишком много туризма. И у нас есть вот такие улочки, которые в выходной день, может быть, будут заполнены людьми, кафешками какими-то. Очень вайбовые места и очень разные. Мне кажется, в этом довольно легко найти свое место. То есть вот, ну, есть в этом пазле большое количество ячеек, куда ты можешь уложиться. Цалкам рэпартажы від на жыхарства глядзіце ў чацвяргі ў эфіры Белсату, а таксама шукайце на канале Белсат Лайв у Ютьюбе. А пра што спрачаліся беларусы ў сацыяльных сетках на гэтым тыдні нам раскажа Андрэй. Што абмяркоўвалі беларусы ў сваіх сацыяльных сетках? Самае галоўнае відэа, якое абышло усе сацыяльныя сеткі беларусаў і таксама ўсе незалежныя СМІ, гэта калі ў берасці ў непагадзь проста на дарозе апынулася маленькая кацяня. Памятаеце, напэўна, кіроўцы ўсе спыніліся, зрабілі ўсё, каб яго выратаваць. Вось бачыце, мужчына спыніў аўтамабіль проста пасярэдзіне дарогі, выйшаў з яе і намагаўся неяк злавіць тое маленькае кацянё. Вось вы бачыце, ён там всярэдзінкі маленькая такая чорненькая кропачка. Гэты ролик атрымаў вельмі вялікі водгук у сэрцах беларусаў. Так, каментатары пішуць, мужчыну дзякуюць, кажуць, больш бы такіх людзей. Пасля кацянё уцекло пад тралейбус. У ратавальнай аперацыі удзельнічаў таксама кіроўца тралейбуса. Карацей, ось все, хто быў побач, все ім займаліся. І чым непасрэдна ўсё скончылася, той мужчына, які з белага гольфа, забраў гэтай кацянё сабе дадому. Ого. Ось гісторыя. То бок не дарэмна ён не дарэмна. І дождж кепска, і, можа, настрой кепскі, але вось так вот закончылася гэтая гісторыя. Ідзем далей. У Беларусі часта бываюць праблемы з пітной вадой водаправоднай, вы ведаеце. Яна не той якасці, не таго хімічнага складу, не таго колеру. Вось людзі часта злуюцца. Гэта зразумела. Так. І вось калі ідзе цёмная вода, цёмная вода, да, адзін з карыстальнікаў тик-току зняў гэта ўсё і сказаў, што гэта кока-колка. Капучына. Капучынка. Давайте рухацца далей. Якія бренды Беларусі такія на ўздагон, любыя? Самыя топавыя папсовыя. Самыя топавыя. Мас, Мелавіца. Модум, Мелавіца. І адзін на М, але не будзем казаць. Ну добра, это Менскі трактарны завод, таксама. Сярод гэтага ўсяго МТЗ. Ты з МТЗ, здаецца, не? МАЗ. Я МАЗ, з Аўтажа. Ясна, тады не для цябе. Але ўсё-ткі, МАЗ вядомы за... Ой, МАЗ. Таксама і МТЗ вядомы далёка за межамі краіны. Вось акурат за гэтыя далёкія межы мы знайшлі самы прыгожы беларускі трактар. Верагодна, гэта Індыя, а можа Пакістан. Давайте паспрабуем паглядзець гэтае відэа. Человечек, это нават трошки подобны на тебе. И вот такая кашуля пасавала. Ача. І вяртаемся да мастацтва. Ужо ў Менску дзяўчыны зладзілі шыкоўную фотасесію пад дажджом. Адзін з карыстальнікаў сацсетак проста сядзеў у сваім аўце і заўважыў весёленькую сітуацыю. Дзяўчаты, не баючыся непагадзі, рабілі фотасесію. Зараз мы з вамі гэта ўсё пабачым. Сам працэс мы заўважылі, а вось хацелася б пабачыць ягоныя вынікі. Паглядзіце на самаахвярнасць. Вы ведаеце, што мастацтва патрабуе ахвяраў. І вось, глядзіце гэтую фотасесію. Калі ласка, нашы шановныя гледачы, калі вы ў сваіх інстаграмах заўважыце вынікі гэтай фотасесіі, вельмі б хацелася пабачыць самім. Зразумела. Вельмі цікава. Дзякуй вялікі, я хачу такое. Дзякуй вялікі. А цяпер, сябры, дазнаемся, чым жывуць і натхняюцца жыхары Падляшша.
Що, куди їдемо? Słuchaj, jeden u naszą pierwszą destynację, u taką wiosku Czochy. No to dojechali, słuchaj. Нарешті, 3 години їхали. No tak, 3 godziny. 20 chwilinkę to Ну, było. 20 хвилин, як 3 години. Może niech to jest. O, dobry dzień. Dobry Привіт. dzień. Привіт. Słuchajcie, nas tutaj do was odesłali, aby dowiedzieć się pro zagadku. Szukajcie połni tam, gdzie słowa poczynaje szlach. Zgatujcie razem z tymi, kto zauchowa smak protkał. Puszczańską strawу. Znajdziecie miejsca, gdzie nieba oddało swój kolor wieczności. Коли б я шукала повні, то я б її шукала у своїй бібліотечці, бо є така книжка нашого письменника, який живе побач, недалеко, у вёсцы Войновка. Добре, ми приїхали до вас з загадкою. Нам треба знайти повні, де слово починає шлях. Хіба що це про вас. Ось нам Пауліна підказала. У вас є роман «Повні». Ось такі. І ось наш шлях трошки подобний на шлях вашого головного героя. У нас так само є загадки. І ось ми зараз так само у пущу. Може, тут є нешта, що вас натхняє? Може, недзе тут ви берете це натхнення? Так, puszcza mnie natchniaje. Bez puszczy nie mam ja nie. Ja частинка puszczy. Moje przodki puszczanskie, moje geny puszczanskie. У мяне асаблівае стаўленне да пушчы. Я, напрыклад, ніколі не хаджу ў пушчу ў грыбы. Tak? Puszcza dla mnie trochę święte miejsce. Bardzo dobre łączyć się z tym всем, co my tutaj robimy, bo Ula właśnie przyjechała z Białorusi, aby poznać to jej Podlasze. Mają dla jej takie zagadki, ja jej trochę tutaj oprowadzaję. No my byli u paru wioskach, że tam pytali, co to z tym błękitnym kolorem. Wsio nas prowadzi pokulszto na mogiłki, tak? Takich mogiłek, błękitnych mogiłek, jakie wy szukacie, już тут у ближайшym nawakoli amal nie zastało się, a u Dubiczach zachował się cały taki stary kwartał. I co ciekawe, że ludzie ich farbują czas od czasu, odnawiają na tojże kolor. Kolor, jaki optymistyczny. Tak, optymistyczny jaki daje nadzieję. A my, że żyjemy z nadzieją na to, że żyjemy nie ostatni raz, albo inaczej, że żyjemy nie tylko tu. I gdzieś tam będziemy żyć u niejakim, dalej będziemy żyć u niejakim błakicie. Глядзіце на Белсаце у нядзелі. Таксама можаце адшукаць гэты праект і на Ютубе Белсат Лайф. А мы вітаем Віктора Шукіловіча. Аўтар нашай рубрыкі «Рычанец». Вітаем, добрый ранец. Прывітанне, шаноўнае гаспадарства, прывітанне Кацярына, прывітанне Што там у нас з прыкметамі, Віць? Ну, бачыце, прыкметы кажуць, што ўсё будзе добра, аж нават я зацвіў, бачыце? Прычым не цвіллю, заўважце, а лугавымі краскамі. Таму ўсё будзе окей. Ці чакалі вы майго з'яўлення ў студыі, шаноўнае гаспадарства, як старац рачанца? Бо ёсць такая беларуская прыказка «чакаць нечага, як убогі старац рачанца». Гэта значыць вельмі моцна нечага чакаць, бо, прыгадаю, рачанец – гэта вялікае гадавое свята або падарунак на гэтае свята. Вось раней, напэўна, убогі старац і чакаў з такім вялікім трымценнем рачанца, каб атрымаць нейкі гасцінец ад людзей, якія з'язджаліся на фэст. Таму жадаю рачанца нам усім, а я пераходжу да святаў. Сябры, сёння, 29 чэрвеня, Пятра і Паўла у каталікоў можна павіншаваць сваіх знаёмых з імянінамі. Характэрныя прыказкі і прыкметы на гэты дзень. Калі на Пятра пойдзе дождж, жыта як хвошч. Уродзіць мятліца, хлеба палавіца. Зарадзіў званец, жыту канец. Калі зязюлька будзе кукаваць да Пятра, восень хорошая, а калі на Пятра, лето доўгае і хорошае, снег не хутка выпадзе. Таму слухайма сёння уважліва, ці часам не пачуем зязюлі. Ку-ку! Калі ж глянуць на надвор'е ў Менску, то сёння там
Умеркаваная воблачнасць дажджу не прагназуецца ў нашай сталіцы. Таму жыта, як хвошч, там не будзе. Ну, мо вырасце ячмень і менскія бровары навараць добрага піва. Што ж датычыцца народнага ўспрымання постацяў Пятра і Паўла, дык гэтыя святыя лічыліся памочнікамі сялян улетку, на касьбе, жніве, на лузе, у агародзе. Святы Пётраў косы звоніць, святы Паўла граблі робіць. Святы Пятро талаку збіраў, копы сена вазіць, стагі мятаць. Святы Пятро жыццо спеліць, святы Пётра серпы востра. Усюды пара сенакосу, хто ў Пятроўку сена не косіць, той зімою у сабак просіць. Варта цяпер пашчыраваць, каб мець духмянае сенца ўзімку і потым падсяліць пад белы абрус на каляды. Яшчэ Пётр, які быў рыбаком і сынам рыбака, лічыцца заступнікам усіх рыбакоў і аматараў рыбнай лоўлі. У праваслаўных жа трывае пятроўскі пост. Пятроўка – галадоўка, бо стары хлеб з'елі, а новага яшчэ не нажалі. На Пятра быў звычай кумавання дзяўчатаў з хлопцамі. Вось дзяўчаты самыя кумаваліся на Тройцу, а з хлопцамі на Пятра і Паўла. Моладзь ішла ў лес, і там звівала вянком дзве суседнія галінкі бярозы або галінкі дзвюх суседніх бяроз. Праз тыдзень прыходзілі і правяралі, ці завялі гэтыя завітыя галінкі, ці засталіся свежымі. І на падставе гэтага можна было варажыць, ці удасца іхнае сяброўства, ці не пасварацца гэтыя маладыя людзі. Маглі загадваць іншыя рэчы, ці будуць здаровыя, ці удасца разбагацець, ну або ці зменіцца ўлада ў Беларусі. Сучасная беларуская назва сярэдняга, самага спякотнага месяца лета, вось які надыходзіць, у нас ён на носе ўжо сядзіць, паходзіць ад слова ліпа. Гэтае дрэва цвіце менавіта ў гэтую пару. У народзе часам называлі гэты месяц таксама бялец. Чаму бялец? Бо адбельвалі палатно ў гэты час. Гразавік яшчэ, дажджавік. І гэткія назвы ўзніклі не здарма. Ліпень – гэта самы дажджлівы месяц года. Палова дзён яго бывае з ападкамі, вызначаецца вялікай няўстойлівасцю надвор'я і асабліва залевамі. Здараецца і сухая пара. Ліпень дорыць чалавеку спелыя лясныя, садовыя, ягады, першыя грыбы. Як кажуць, ліпень пякучы, але даручы. Дарэчы, цяпер можна ўжо збіраць ды сушыць ліпавы цвет. Духмяныя суквецці ліпы выкарыстоўваюцца ў народнай медыцыне як патагонны і супакойвальны сродак. Часам супакоіцца нам усім не зашкодзіць. А які ж смачны ліпавы мёд? Дарэчы, прыметнік ліпавы абазначае не толькі нешта звязанае з ліпай, але і нешта фальшывае, несапраўднае, падробленае. Да прыкладу, ліпавы дакумент, так? Ліпавы пашпарт. Існуе меркаванне, што раней менавіта з ліпы, якая мае вельмі мяккую драўніну, падраблялі пячаткі. Адсюль і ліпавы дакумент падбіты такой пячаткай несапраўднай. Беражыце сябе, дарагія сябры, і не дазвольце, каб вас абадралі, абдзёрлі, абабралі і аблупілі, як ліпку. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Але ж, дарэчы, у меня пытанне. Які сёння чалавек, якому пашанцавала больш за ўсіх? Я нагадваю, сёння свята святых Петра і Паўла. Прэзідэнт Чэхіі Пётр Павел. Браво, браво! Ён 2 разы можа узняць келіх за сваё здароўе. Дзякуй вялікі. Ну, не словы, а песня. А мы працягваем гэтую незвычайную музыкальную тэму нашым сюжэтам. Дзякуй. Музыка можа нараджацца не толькі са струнаў і клавішаў. У свеце існуе мноства музычных інструментаў, што здзіўляюць сваёй формаю, спосабам утварэння гуку і нават матэрыяламі. Мы зрабілі падбор самых незвычайных інструментаў, а адзін з іх аказаўся яшчэ і самым дарагім.
Гідраўляфон – музычны інструмент, на якім граюць пры дапамозе струменчыкаў вады. Музыка закрывае пальцамі адтуліны ў трубках, з якіх вырываецца струмені. Ціск вады стварае вібрацыі ў трубах, фармуючы гук. Падыдзе для тых, хто хоча атрымаць тактыльны вопыт і адчуць музыку рукамі. Сталактытавы арган – унікальны музычны інструмент, размешчаны ў лурэйскіх пячорах у Вірджыніі, ЗША. Ён працуе так. Калі націскаецца клавіша, спецыяльныя малаточкі б'юць па сталактытах, што стварае гукі рознай вышыні. Фактычна, гэта арган, які выкарыстоўвае прыродныя камяні як трубы. Гэта самая вялікая паводле плошчы музычная прылада ў свеце. Термен-вокс – адзін з самых ранніх электронных музычных інструментаў, вынайдзены ў 1920 годзе савецкім фізікам Львом Тэрменам. Інструмент мае дзве металічныя антэны. Адна кантралюе вышыню гуку, другая – гучнасць. Музыкант рухае рукамі ў паветры побач з антэнамі, змяняючы электрамагнітнае поле і, адпаведна, гучанне. Гук часта апісваюць як касмічны, эфірны, падобны да чалавечага голасу або струнных інструментаў. Сарпан з французскай мовы перакладаецца як «змяя». Гэтак і выглядае. Гэта старажытны духавы інструмент, продак тубы. Ён з'явіўся ў Францыі ў канцы 16 стагоддзя і выкарыстоўваўся найперш у царкоўнай музыцы для падмацавання хору. Ну і пад канец самы дарагі інструмент у свеце – скрыпка Вьотан Гуарньеры, адна з самых славутых у свеце, зробленых італьянскім майстрам у 1741 годзе. Названая ў гонар бельгійскага скрыпача Анры Вьотана, які ёю валодаў. Яе прадалі ананімнаму пакупніку прыкладна за $16 мільёнаў. Цікава, на якіх з гэтых інструментаў сыграў бы наш госць, мультыінструменталіст і праграміст Пятро Марченко. Дарэчы, давайте паглядзім, як ён гэта робіць. Ці паглядзім? Паглядзім, у нас ёсць відэа. Вось яно, так. Я яго ведаю. Можаш пералічыць, на якіх ты граеш інструментах увогуле? Дакладна учора мяне задалі такое пытанне, бо звычайна я адказваю што-то такое 10-15. Дакладна я не памятаю, але ўчора мы паспрабавалі, і там што-то было ўжо больш, там можа пад 17, пад 2, ну што-то такое, пад 20, недзе пад 20. Якія, напрыклад? Ну гэта гітары, бас, бузукі, мандаліна. Бузука гэта... Бузукі – гэта такі струнны інструмент, падобны на грэцкі бузукі, але ірландскі, ну, я граю на ірландскім бузукі, на мандаліне, на актаўнай мандаліне, на флейтах бансурі, на флейтах ірландскіх, на колавай ліры, на дудах, на рэбек, такая сярэднявечная скрыпка, сярэднявечная цыстра. А з якога інструменту ўсё пачалося? Пачалося з гітары. Гітара. Моя сястра Юлія Тимофеева, паэтка-перакладчыца, і яна ў юнацтве набыла гітару, таму што закахалася ў хлопца. Вось, з хлопцам асабліва нічога не выйшла, але гітара дасталася мне, і я панёс яе як бы далей. І вось все пачалося з гэтых АМ, ДМ, Е. Адна з гэтага і пачалося. Пачка цыгарет, і як ва ўсіх. Але зараз ты працуеш з народнымі інструментамі. Што для цябе больш важна? Захаваць вось гэтую народнасць традыцыі ці сучаснымі зрабіць, папулярнымі іх? Так, для мяне больш важна зрабіць гэта папулярным, больш важна паказваць гэта як мага большай колькасці людзей, прапагандаваць беларускую культуру, беларускія інструменты, каб гэта ішло ў народ, каб людзі, каб моладзь гэта ведала, каб моладзь пра гэта чула, і это так. А дуда для цябе самы галоўны зараз? Так, ну я для себе паставіў такую мэту. Так, вось пару год таму я вырашыў, што вось я зараз гады 3-4 я аддам дудзе. Не тое, што я не буду граць на ўсім астатнім, бо я граю, але я хачу заняцца дудой максімальна шчыльна, каб паглядзець, што з гэтага выйдзе. А займіся, зайграй. Вось жа яна. Ну так. Дуда.
Вось, не ведаю, дакладна доўга не мог прыдумаць, што вам заграць. Вось, ну, напэўна, я ўсё ж таки заграю лявоньку. А тут трэба надзімаць. Так, так. Вось тут можна пабачыць адразу такую рэч, што без ізастужкі ў гэтым свеце мала што працуе. Так, так, усё жыццё на ёсць. За гэты. А чым вось беларуская дуда адрозніваецца ад шатландскай бэкпайп? Сапраўды. Беларуская дуда, яна адрозніваецца нашмат больш ад шатландскай дуды, чым, напрыклад, ад польскай. Бо мы можам граць на беларускіх дудах, мы можам граць польскі дударскі рэпертуар. У іх таксама ёсць дуды, не адзін від. Вось, адрозніваецца яна, перш за ўсё, тым, што ў нас толькі ўсяго у такім варыянце дуды, так званай лепельскай, ну, ці глыбоцкай, тут толькі ўсяго адзін гэта нізкі гук, бурдон, шатландскай іх там можа быць 3. У беларускай дуды такая адна з галоўных асаблівасцей, то, што мы маем рагаўні, зробленыя з дрэва. Гэта не рог жывёлы, яны заўжды былі традыцыйна зробленыя з дрэва. І гэта самая дарагая частка дуды, якая, ну, па такіх гаворках, чутках магла пераходзіць нават ад бацькі да сына. Хаця складана ўявіць такога бацьку, который парадзіў бы, які даў бы раду сыну граць на дуде. А які строй, як зразумець з пункту гледжання музыкі? Так, адрозніваецца яна дыяпазонам таксама, таму што беларуская дуда можа граць трошку больш нізкія гукі. Калі казаць пра актаву, то вось яна можа граць трошку яшчэ тоніку і кварту ўніз. А шатландская дуда, яна можа браць больш высокія гукі, але не можа браць больш нізкія. Вось. Это прычынай, я думаю, з'яўляецца спеўная традыцыя, таму што у нас вельмі шмат... Все мелодыі беларускія спеўныя, яны ўсе акурат кладуцца ў дуду беларускую, практычна ўсе. Менавіта яны не кладуцца ў шатландскую дуду, але ў беларускую кладуцца. Мне заўсёды падавалася, што вось дуда, бэкпайп шатландская, for example, гэта жаласлівае нешта такое. З беларускай дудой гэта не так, таму што... Лявоніха, добра. Так, і ўсе... В прынцыпе, дуда гэта такая інструмент для рэйва. Народнага рэйва, калі ўсе збіраюцца, жваюць алкаголь, танчаць, знаёмяцца і весяляцца. Вось. І таму большасць дударскіх мелодый, яны бадзёрыя, вясёлыя і такі вельмі-вельмі рытмічныя. Бо іншыя інструменты, як правіла, з дударамі не гралі. Ну, то гралі толькі бубны. А скрыпкі, ну, зрэдку скрыпкі так, але іншыя інструменты не. Пра гэта вельмі шмат анекдотаў, таму што дуды інструмент складаны для наладкі, яны пастаянна, большасць дудаў, я думаю, большасць дудаў у гэтым свеце не ладзіць. На жаль. Вось. І таму неяк так выжываем. Пра гэта вельмі шмат анекдотаў. Напрыклад, такі вось я ўсё ж такі вельмі люблю гэты анекдот. Якое ёсць вызначэнне джентльмена? Джентльмен – гэта чалавек, які умее граць на дуде, але гэтага не робіць. Гэта датычыцца не толькі дуды. Ты смешна. Ты, дарэчы, на Ютубе таксама граеш, папулярызуеш гэты від джентльменства, падаецца. Што пішуць у каментарах? Бо гэта такая старажытная рэч. Ну, в асноўным пішуць, калі пішуць беларусы, то яны радыя, што яны бачаць дуду. Калі пішуць замежнікі, то яны пішуць, што гэта за від такі дуды незразумелы. Шмат хто, конечно, блытае. Наогул, трэба сказаць, што адсоткаў 90 людзей все яшчэ думае, што гэта нейкая шатландская дуда. Ну так, нібыта замежнікі, а ўсё замежнае нібыта больш папулярнае, чым беларуская. Такая беларуская ёсць асаблівасць, мне падаецца. Ну так. Спачатку, у самым пачатку мы казалі, што ты яшчэ і праграміст. Больш за тое, ты распрацаваў сайт Дуда Hero. Так. Так, адукацыйны інструмент для навучання ігры на дуде. Што гэта? Распавядзі.
Я сутыкнуўся, Што за калі ідэя? пачаў вучыцца, адразу, як толькі я пачаў вучыцца граць на дудзе, я зразумеў, што практычна няма ніякіх матэрыялаў навучальных, іх проста няма, і людзей няма, з якімі можна, каму ты можаш проста вось настаўніка сабе ўзяць, тым больш офлайн. Вось, я проста вырашыў, паспрабаваць зрабіць такі диджитал рашэнне гэтага. Я распрацаваў, гэта веб-прыкладанне, па-праваслаўнаму называецца Progressive Web Application. І гэта, сайт dudahero.org, дзе в такім інтэрактыўным выглядзе там ёсць такія туторыялы, як граць тую ці іншую мелодыю. То бок такім чынам там яна проста паказвае, куды які палец паставіць, і каб заграць пэўную мелодыю. І можна замарудзіць. Аплікатура, як гэта музыка. Аплікатура. То бок это не патрабуе ведання нот, это патрабуе проста паўтараць тое, што паказвае. Гэта можна спампаваць? Можна, так, это можна ўсталяваць як бы так на працоўны стол, бо гэта як сайт. Гэта сайт, але які працуе як прыкладанне. А дуду проста набыць, бо прылада... Насамрэч не так складана. Ёсць майстры, нават не адзін, якія дуды робяць. Мяне дуда зроблена майстрам Дзенісам Сухім, і ён зрабіў на гэты момант ужо больш за 300 дудаў. То бок 300 чалавек, мабыць, не 300, у некага 2, і ўсе спампавалі гэтыя 300 тваю аплікацыю. На дадзены момант у месяц там актыўных карыстальнікаў чалавек 100. Для дуды гэта не так і мала, я вам скажу. Гэта вельмі немала. Выглядае гэта нібыта... 100 чалавек бяруць сваю дуду, па-першае, набылі яе, пасля... Ты хочаш? Жонка моя любая, падаруначак, ты ж разумееш, што будзе адбывацца, што будзе ў нас у хаце адбывацца з кожного ранку. Менавіта. Дарэчы, музыкі пра штучны інтэлект кажуць, што адбярэ ён у музыкаў нейкую працу, але ці дапамагае, мабыць, нейкі штучны інтэлект ды інструмент таму, каб навучыцца і распаўсюджваць? Так, я шмат спрабаваў, прынамсі, распрацоўваць заняткі, планы заняткаў разам з штучным інтэлектам. І это добра, таму што ён можа адаптаваць, напрыклад, тое, што ёсць вядома ў свеце пра навучанне на дудах іншых краін. Ён можа гэта адаптаваць пад беларускую дуду, і калі я расказваю яму, што мы маем, як яно працуе, якія ёсць асаблівасці, і нават ChatGPT, ён падбірае практыкаванні, якія пасля я на практыцы спрабую карыстаць, недзе з вучнямі, і гэта працуе. Гэта дапамагае. Хутчэй за ўсё надбярэ працу якраз маю праграмісткую, чым музычную. А жывыя заняткі ты праводзіш? Так, у нас ёсць у Варшаве такая школа дудароў, Дудыбай называецца. І мы што суботу, што нядзелю мы збіраемся і граем. На дадзены момант нейкі час мы праводзілі заняткі такія арганізаваныя, мы записывалі іх, мантавалі іх на YouTube. У нас ёсць YouTube-канал Дудыбай у нашай школы, дзе таксама ёсць майстар-класы па пэўных элементах выканання, па гаммах, па фаршлагах, па арнаментыцы, такія проста карысныя парады. А таксама асобна мы займаемся з вучнямі, стараемся, прынамсі. Дзяк, Пятро, пра беларускую дуду і не толькі размаўлялі мы сёння з Пятром Марчанкам. Яшчэ раз дзякуй вялікі, што завітаў. А вось у меня да цябе пытанне, а чаму ты не пажартавала дудзінскі дуда? Опа! А дзе гэта было такое? Ведаеш, калісьці па гэтаму колу тут яшчэ ёсць дуда і дуда. То бок, не будзем мы, ўжо ўсё. Ён яшчэ прэзідэнт. Змяняюцца ў некаторых краінах таксама прэзідэнты. Паглядзіце, які цуд. Традыцыйны інструмент паслухалі, зараз будзем гатаваць традыцыйны напой Мінздароўя. Мы ўсё памятаем пра то, што яны нам рэкамендуюць не ўжываць, але мы будзем ужываць. Першы этап прадукцыі збітня – гэта экстракцыя прыправаў. У дадзеным выпадку у нас тут сасновыя адросты, ягады ядлоўца і таксама хмель. Пэўна, галоўная рэч ва ўсіх падобнага кшталту напоях. Зараз мы іх дадаем у кіпячую ваду і паглядзім, што з гэтага атрымаецца.
Ідэю збітню з'явілася ў нас разам з падарожжамі ў Беларусь, звязанымі з бортніцтвам. Мы пабачылі ў крамах прадукт маркі «Залаты чміль», які называецца «Збітень». Я пачаў цікавіцца тэмай, чытаць аб гэтым і даведаўся, што гэта быў вельмі папулярны напой, які замяняў піва, але таксама падаваны ў цёплым выглядзе, як гарбата з зёлак, салоджаная мёдам. Гэты напой быў папулярны ў Вялікім княстве літоўскім да з'яўлення чаю ў 17 стагоддзі. В 17 веку. 3 гадзіны прайшло з таго моманту, як мы паставілі гатавацца нашыя прыправы, і цяпер самы час дадаць мёд у прапорцыі 1/6 да агульнай порцыі збітня, якая нам патрэбна. І вось гэта самае, што ні на ёсць сапраўдная бочка мёду. Вось так яна выглядае. 232 кілаграмы. І амаль всю зараз яе мы і дадамо. Пасля таго, як дадалі мёд, дадаем ваду. Все гэта перамешваецца і пасля падаграваецца, а затым пераліваецца ў спецыяльную ёмістасць, дзе чакае да заўтра і прастывае. Пасля дадаем вось гэтыя піваварскія дрожджы, абсалютна звычайныя. Дастаем таксама ўсе нашыя прыправы ў мяшэчках, якія ляжалі ў збітні. І вось пасля гэтага ён чакае яшчэ 2 тыдні. І ўжо вось па выніку гэтага атрымліваецца непастэрызаваны збітень, які можна пастэрызаваць, а можна ўжываць адразу ж, як вам захочацца. Праз гадзіну наш шчаслівец калега Зміцер Міцкевіч яшчэ і мёду дзікіх пчолаў пакуштуе. А вось чым частуюцца і нашыя гледачы? Наши гледачи, чим люблять частуватися, пишуть вони у нашому Пытанку забыў, якая была пытанка. Што гатуюць традыцыйнага і які ставяць напой? Які ставяць напой? Па чарзе адзін з нашых гледачоў гатуе раніцай хлеб. Ну так, зразумела. Адным словом, але гатаваць хлеб. Так. Вельмі падабаецца мне бабка цікавей і смачней за мяса па-французску. Гэта з мясам? Бабка гэта не пюрэ, а пацёртая бульба. Так, не глядзі на мяне. Нешта такое ў дзяцінстве меў. У гліняным гаршочку. Вот мы не профессура в этом плане. Не пармантье запеканка гэта вам. Так, мне вельмі падабаецца цэпеліны, але гэта не такая частая страва, бо патрабуе шмат працы. Гэта літоўскія такія бульбяныя... Ну давай. Бульбяное нешта. Зараз каментары табе прыйдзе літоўскае. Ну, глядзіце, мы живем там на агульнай вялікай тэрыторыі і захапляем Польшу, Літву, частку Расіі, Украіну, і фактычна назваць якую-небудзь страву якой-небудзь канкрэтнай краіны, вот літоўскі, як ты любіш казаць, халаднік літоўскі, але літоўскі, маецца на ўвазе Літва, это вялікі абшар, які закранае ў тым ліку частку Украіны. Ад мора да мора, ад акіяна да акіяна. Які адукаваны хлопчык нам папаўся. Так, цэпелінкі, напоі. Варым крупнік, піша наша каментатарка Вольга Верамеенко. Крупнік гэта... А я гэты крупнік. Гэта, можна сказаць, можа быць моцны напой, салодкі. Ну, не існуе у нас мужчынскіх жаночых напояў, танцаў. Які адукаваны хлопчык 2 нам папаўся. Так. На ўздагон прыкметаў ад Віктара Шукіловіча піша Божык Патрыёт. У нас заўсёды казалі, што венікі ў лазню трэба рэзаць паміж Янам і Пятром. А Ян гэта Это 12-го, здаецца, ліпеня, можа быць. Ян не Іван. Мы, ведаеце... Ян не Іван. Па калейцы. Паміж, ну трэба зараз уже... Дзесьці мы па адной справе экспертнае меркаванне выказваем, дзесьці мы не ведаем базачку, дзесьці зноў экспертнае меркаванне, дзесьці базачку. Калі ласка, напішыце ў каментарах, Ян ужо ці ўжо быў, ці за... Ну,
вы зразумелі. Складаненько, так? Складаненько. Пра наш праект ВНЖ белсатаўскі людзі пішуць, як бы было б файна, каб гэты праект пра Падляшша здымаць з абодвух бакоў Зразумела, у мяжы. У гэтым сённяшняй. план і мара, мне падаецца. Хуценька ж, так і зробім жа. А ВНЖ, Это пра Падляшша. але Это пра пра ВНЖ ні ў Падляшша. каго нема. ВНЖ это Падляшша. Італія, так. Я взяў паблытаў. ВНЖ сёння быў пра Мадрид. Так. Мадрид гэта Што Іспанія. гешпанскага ёсць у Беларусі? Хамон, беларускі хамон. А чаму не? Напэўна, нейкі яго падвід таксама Мне існуе. падаецца, былі нейкія і крокі нейкіх канкістадораў, ці як Я ведаю, што можна там вінаград, калі не можна, то памідоркі давіць нагамі, як у... Дзе там? Так, гэты хлопец адукаваны не ва ўсіх частках, Мы але вось музыку. занатавалі ваши рэцэпты з каментароў, шаноўныя сябры. Пішыце яшчэ. Пішыце абавязкова. Сустрэнемся праз некалькі хвілінаў. Спитай мене знов, стискай утри, чаровная любовь и черные снеги. Куди мене ведеш, веселый карагод, коли настанет тень и скончится все, и скончится все. Мой один сокол, полети высоко, забери отчай и не повертай. Мой один сокол, полети высоко, забери отчай и не повертай. Рятуй мене знов, зникає внутрі чаровная любов і чорні сніги. Куди мене ведеш, веселий карагод, на дальній стороні, хай скончиться все, хай скончиться все. Мой один сокол, полети высоко, забери отчай и не повертай. Мой один сокол, полети высоко, забери отчай и не повертай. Веки повертали до витока, палая холодная земля, вольная безмежная дорога, стомленная эхом тишина. Мой один сокол, полети высоко, забери отчай и не повертай.
Добрый день, спадарства, Катерина Раецкая и Денис Дудинский махаюць вам со студии Белсату. А ці ведаеце вы, што сёння адзначаюць дзень абдымкаў? Абдыміце таго, хто побач, калі ён не супраць, Толькі па згодзе, Мы я на зразумела. працы. Ну давай, зрабі гэта. Зрабі любага мужа, абдымі. Ось так вось. Кацяняткі, які... А яшчэ сёння міжнародны дзень рыбака, дзень чарэшняў і дзень гразі. Выбірайце, што каму больш падабаецца. Чарэшня як гразі. Добра, калі ёсць выбар. А вось якія падзеі і нагоды мы адабралі да вашай увагі. Што яднае Беліз з Беларуссю? Працягваем кругасветнае падарожжа з Сашам Гойшыкам. Кім працаваў і за што сядзеў Наполеон Орда, раскажуць Цімох Акудовіч і каты. Ведаючы беларускую мову, нідзе не прападзеш. Доказы ў Віктара Шукіловіча. Ну, мядзяціна! Дэгустуем вельмі дарагую смакату ад дзікіх пчолаў. І, дарэчы, шановныя сябры, сёння ж мы абмяркоўваем традыцыйную беларускую смакату, якую вы гатуеце ўдома. Пакідайце рэцэпты ў каментарах. Чакаем. Можете пісаць нам у Інстаграм, яго адрес на экране, на YouTube-канале Белсат Лайф і на афіцыйных старонках Белсату у Фейсбуку і Аднакласніках. Ну і зразумела, вы ж памятаеце, мы заўсёды дбаем пра вашу кібербяспеку. Калі вы цяпер у Беларусі, будьце асцярожныя і паклапаціцеся пра гэтую самую кібербяспеку. Мы дбаем, і вы дбайце, калі ласка, бо кожны таксама сам за сабой павінны назіраць. Вось хто клапоціцца пра фізічную бяспеку, нас усіх, дык гэта Саша Гойшык. Ён сам аб'ехаў увесь свет, а мы цяпер сядзім у цёплым пакойчыку на утульных канапах і проста назіраем за ягонымі прыгодамі. Вы толькі ўявіце, нават у Белізе можна знайсці нешта, што нагадвае пра Беларусь. У гарадах і мястэчках тут жывуць тыя сапраўдныя лебедзі з аўтамабільных пакрышак. Сапраўдны жэс-арт, толькі ў трапічным выкананні. А яшчэ тут даволі чыстенька, зусім не так, як у суседняй Гватэмале. Прывітанне, сябры! Я Саша Гойшык, і мы працягваем кругасветнае падарожжа на раніцы з Белсатам. Сёння мы патрапім у краіну, назва якой на дзіва падобная да Беларусі – Беліз. Гэта самая нелацінская краіна ўсёй Лацінскай Амерыкі. Замест гішпанскай тут ангельская мова з моцным крэольскім акцэнтам. Тут зусім іншы настрой, іншыя людзі, іншы тэмп жыцця. Нібыта з аднаго кантынента пераскочыў у іншы. Беліз мне нагадаў Ямайку на мінімалках. Такая ж расслабленая атмасфера і павольны рытм жыцця. Мясцовыя, пераважна чорнаскурыя, спакойныя, часам нават абыякавыя. Раней гэты край зваўся брытанскі Гандурас. Тут піраты і беглыя нявольнікі з Афрыкі змагаліся з гішпанцамі і рабілі гэта даволі паспяхова. Таму цяпер гэта незалежная краіна, куды я патрапіў адразу пасля двухгадовай ковіднай ізаляцыі. Яна была цалкам зачыненая амаль 2 гады, і вось цяпер зноў адчынілі мяжу. Было адчуванне, што свет зноў ажыў. Гуляючы па Беліз-Сіці, адзіным сапраўдным горадзе на ўсю краіну, я часам адчуваў сябе нібыта ў чорнай камедыі з дзяцінства. Кажуць, што раней тут было небяспечна, аднак за 2 гады ізаляцыі разам з каранавірусам знік і вулічны крымінал. І цяпер толькі паліцыя перыядычна нагадвала мне, што я абавязаны насіць маску нават на вуліцы. Дарэчы, Беліз-Сіці гэта нават не сталіца краіны. Яго не раз зносілі тайфуны, таму ўлады вырашылі хопіць і збудавалі новую сталіцу Бельмапан, далей ад карыбскага ўзбярэжжа. Гэта амаль што вёска, але з урадавым кварталам. Прыемна, калі можна прыпаркавацца на месцы прэм'ер-міністра, і ніхто гэтага не заўважае. А яшчэ ў Белізе жывуць менаніты, пратэстанцкая абшчына, якая амаль цалкам адмаўляе прагрэс. Вось яны так ганяюць на стылі ва ўсю моц. Некі парадокс у рэальным часе. І менавіта гэта зачароўвае. Некалькі дзён у гэтай дзіўнай краіне праляцелі незаўважна. Час рухацца далей.
Беліз пакінуў мяне мяшаныя пачуцці. Адзін раз наведаць цікава, аднак я наўрад ці захацеў бы сюды вярнуцца. Наперадзе мяне ўжо чакаў Сальвадор, краіна, якая стала прыкладам пазітыўных зменаў для ўсёй Цэнтральнай Амерыкі. Падрабязней пра мае прыгоды ў Белізе чытайце на нашым сайце belsat.eu і заставайцеся на раніцы з Белсатам. Апроч рубрыкі пра свае падарожжа, Саша стварае і блог на сайце Белсату, сачыце і за ім. А мы пільна сочым за допісамі на фэйсбук-старонцы нашага госця і сябра навукоўца Сергея Бесараба. Добры раніц, Сергей, і даведаемся пра шмат чаго цікавага і карыснага. Шмат чаго, і тэмы-то такія, што размаўляць і размаўляць бясконца можна. Але самае галоўнае, Сергей, вы на тыдні пісалі пра нядаўняе даследаванне, якое выявіла, што паразіт таксаплазма можа разбураць не толькі нервовую сістэму цяжарных жанчынаў, але і гэта стала адкрыццём, якое вы падкрэслілі, можа быць прычынаю мужчынскай бясплоднасці. Коратка нагадаем, што таксаплазмоз – гэта паразітарная інфекцыя, якая шкодзіць нервовай сістэме, органам зроку, сэрцу, печані, селязёнцы. Раней лічылася, што інфекцыя асабліва небяспечная для цяжарных жанчын, але таксама для асобаў з аслабленым імунітэтам. А цяпер і мужчыны ў групе рызыку. Як, так і чаму раней гэта не даследавалася? Ну, па-першае, удакладню трошкі вас, Кацярына. Таксаплазма знішчае нервовую сістэму плода. Для цяжарных жанчын... Які развіваецца. Так, яна, умоўна кажучы, дзейнічае, ну, як бы і на мужчын, і на жанчын, яна дзейнічае, сімптомы дае нейкія падобныя на грып, напрыклад. Калі жанчына не цяжарная. Калі жанчына цяжарная, у залежнасці ад трыместра, там могуць быць вельмі жахлівыя наступствы. Ну, вот як я і сказаў, яна знішчае нервовую сістэму плода. Гэта такі унікальны паразіт, які можа пранікаць праз гематаэнцэфалічны бар'ер. Гэта вельмі, дарэчы, каб вы разумелі, вельмі рэдкая рэч, і асабліва для паразіта, не для віруса, там, напрыклад, такога-то. Вот. І яна накіравана, гэта такі унікальны прыродны софт-работік, умоўна кажучы. Софт хто? Ну, мяккі робот. Ага, ас. Да? Мікраробот. Я на яго гляджу як на матэрыялазнаўца, то бок не як паразітолог, а як менавіта матэрыялазнаўца. Гэта унікальнае стварэнне прыроды, якое можа пранікаць, па-першае, праз гематаэнцэфалічны бар'ер, па-другое, як бы яно можа праязджаць на імунных клетках чалавека, унутр плацэнты, унутр мозг, і па-трэцяе, яно ведае у галаўным мозгу месцы, дзе найбольш тканкі найбольш насычаныя дапамінам. Яно пранікае туды. У яго спецыяльныя такія ёсць датчыкі, якія дазваляюць яму находзіць тыя вобласці галаўнога мозга, дзе найбольш дапаміна. І у дарослага чалавека зразумела, яно як бы ўдзейнічае на яго паводзіны, а ў дзіцяці яно як бы проста знішчае. Яно знішчае гэту. У дзіцяці як бы вельмі слаба развітая свая імунная сістэма. І таксаплазма туды пранікае, і запаленчым працэсам яна проста знішчае мозг. І в залежнасці ад таго, які трыместр цяжарнасці, могуць быць наступствы, ну, проста ад выкідашаў да вельмі такіх нейкіх доўгатэрміновых неўралагічных і, в прынцыпе, хранічных захворванняў. Адкуль? Ой, шмат пытанняў. Ёсць пытанне. То бок, калі раней жанчына толькі здавала гэты аналіз на таксаплазмоз, то цяпер і мужчына павінны, калі яны плануюць сям'ю, так? Ну так, тут цікава тое, што з-за таго, што таксаплазма вядома прыкладна 100 год, наступствы таксама вядомы, ўжо зараз і малекулярныя механізмы таго, як гэта працуе, вывучаны. І все ведаюць, што, вось як я сказаў, жахлівыя наступствы для плода, таму жанчын правяраюць амаль усіх. На гэта як бы. І гэта засланяла агулам пытанне мужчынскай фертыльнасці. Ніхто як бы мужчынская фертыльнасць, конечно, разглядаецца, калі у пары няма дзяцей, але ніхто не разглядаў ніколі паразітарную прыроду. Таму што не думаў, што так можна было, як у том анекдоце. І вось зараз менавіта навукоўцы, яны вельмі выпадкова, як яны самі кажуць, выпадкова там пакінулі гэтыя свае зразкі і убачылі, што таксаплазма, яна проста перакусвае сперматазоіды, умоўна кажучы, гэты паразіт. Ён проста іх знішчае. Ён адкусвае галоўкі, ён перакусвае папалам гэтыя клеткі. Вось. Яны пачалі высвятляць і ўбачылі, што чым даўжэй яна як бы кантактуе з гэтымі клеткамі палавымі мужчынскімі, тым большую колькасць яна іх знішчае. То бок, калі, в прынцыпе, мужчынам патрэбна правярацца, калі я адразу як бы да канкрэтыкі, калі
пара не можа зацяжарнець, і незразумела лекары, ну шмат такіх выпадкаў, калі лекары кажуць, мы не ведаем чаму. У вас павінны быць дзеці, але чамусьці гэта не атрымоўваецца. У першую чаргу патрэбна правяраць на таксаплазму. А адкуль пранікае ў чалавека? Куды хадзіць, куды не хадзіць, чаго не ўжываць? Ну, я чула, што каты галоўнае, што пераносяць гэты як таксаплазмоз. Таксаплазм. Так. Ну, дарэчы, тое, што стыгматызацыя катоў, гэта, я б сказаў, такое массавае прымхі, массавы забабон. На самой справе, як бы, каты, конечно, важлівыя, таму што толькі ўнутры кішэчніка катоў таксаплазма можа абменьвацца генетычнай інфармацыяй і як бы фармаваць такія вось ooцысты. То бок гэта асноўная крыніца заражэння. Толькі ўнутры катоў, як бы. Але уся статыстыка нам кажа, што 70-80% зараження таксаплазмозам ідзе праз сырое і праз паўсырое мяса. То бок тартары, стейкі непражараныя. Карпаччо, тартар. Так. І вось гэта такі вельмі дзікунскі, ізноў жа, традыцыя ў беларускіх шмат такіх, асабліва ў вёсках, дзе вось калі забівалі кабана, адразу спрабавалі сырое мяса. Сырое мяса, так. Абсалютна дзікунская традыцыя, і ну, яна там дае 100% амаль верагоднасць заразіцца таксаплазмай. Так што коцікі тут яны, як бы, конечно, удзельнічаюць у гэтай сістэме, але дакладна не з'яўляюцца, ну, прыкладна, скажем так, пераскочу, з усіх катоў хатніх прыкладна 1-2% заражаны таксаплазмозам і могуць генераваць вось гэтыя ацысты. А трэба адносіць жывёліну куды-небудзь, каб прачэкаць лабараторыю? Стейк адносіць трэба, каб прачэкаць. Шчыра кажучы, я не ведаю, вот дакладна скажу, я не ведаю, ці праводзяць такую экспертызу паразітарную. Гэта патрэбна мікраскапію, гэта патрэбна фекаліі жывёлы несці на мікраскапію і правяраць, ёсць там гэтыя вось таксаплазмы. Ці робіцца такое, мне складана сказаць, ну, але хутчэй за ўсё робіцца ў Еўропе, дакладна. Ну, зразумела, каб зрабіць выснову, адкуль гэта? Вось мой кацейка, паглядзіце, што там. Ну, каб зрабіць выснову, павінны быць нейкія сімптомы, а гэта ж незаўважна, гадамі можа амаль заўсёды, і ў людзей, дарэчы, і ў катоў, там 90% бессімптомна працякае. То бок гэта толькі... То бок, калі зрабіў аналіз, зрабіла, хутчэй, жанчына аналіз, тады мы разумеем, што таксаплазмоз. Так, глядзяць па антителам, па так званая серапаражоннасць. Есть такая штука. Гэта паказчык, які паказвае наяўнасць антителаў на паразіта ці на некае захворванне, як бы, і з гэтага вылічваецца колькасць людзей, якая ім перахварэла. Ось, таму тут толькі калі вот, у выпадку мужчын немагчыма мець дзяцей, фертыльнасць чамусьці знізілася, ці калі ваш коцік, напрыклад, схапіў нейкую мыш на вуліцы, ці кавалак сырога мяса, птушку, мыш, таксаплазму прамежкавыя гаспадарю таксаплазмы, гэта велізарны спектр жывёл, птушак, людзей, там як бы ўсё. Мышы гэта лічыцца асноўныя, але могуць пераносіць амаль усе. А вось калі ён спіць гэты таксаплазмоз у чалавеке ўжо, і чалавек не нараджае зараз, жанчына не нараджае дзяцей, тады нічога не трэба рабіць, то есть лекаваць гэта не трэба. Ці, як ведаеце, раней было як паразітаў, паганяць паразітаў, мабыць, гэтага тоже неяк паганяць трэба. Тут я нездарма сказаў, што гэта унікальная такая работатэхнічная прылада прыроды, яе немагчыма знішчыць. З кропкі гледжання матэрыялазнаўства таксаплазмоз гэта унікальна от ацысты, якія фармуюцца ў тканках чалавека і захоўваюцца на ўсё жыццё. Гэта унікальная рэч. Умоўна кажучы, лічыце, што у вас у тканках полікарбанатныя шарыкі. То бок ooцыста гэта яе трываласць 2 гігапаскаля. Гэта як полікарбанатны шарык. Ён не баіцца ні кіслот, ні шчалачэй, як бы. Яго вельмі складана, ён не разбураецца ферментамі. Гэта унікальная такая рэч, яе вытравіць таксаплазма з вамі назаўсёды. Гэта патрэбна разумець. Зараз няма тэхналогій медыцынскіх, ну, ёсць, конечно, распрацоўкі, якія б знішчалі цысты ў тканках чалавека. Яны там хаваюцца і не бачны, пакуль у вас нармалёвы імунітэт. Як толькі вы, напрыклад, зацяжарнелі, імунітэт знізіўся, ці захварэлі, імунітэт знізіўся, таксаплазма вылазіць наверх і пачынае разбураць запаленчым працэсам ці мозг, там, ці іншыя ткані, дзе яна схавана. То бок гэта унікальная рэч. Дарэчы,
я вось одна такая заўвага невялікая пра эксперыментальныя метады лячэння. Адзін з цікавых метадаў лячэння эксперыментальных гэта апрацоўка oocyст хіціназамі. То бок ацыста, вось гэта таксаплазма, яна пакрыта абалонкай як хіцін насякомых, як у жукоў над крыллі вось гэтыя, да? І хіціназы гэта ферменты, якія разбураюць гэтыя хіцін, і у чалавека хіціназы не прадукуюцца. То бок, але калі чалавек ёсць ці насякомых, напрыклад, сверчкоў, як кітайцы, ці нейкія ракападобныя, там марскія... Дзе ёсць хіцін. Да, хіціназы пачынаюць экспрэсавацца. То бок, чалавек чым больш есть, тым яго мацней яны выпрацоўваюцца. І, моўна кажучы, калі вось трапляе такое мяса сырое з таксаплазмай, у вас ужо ёсць хіціназы, яны іх знішчаюць. То такі невялікі лайфхак. Мы рабілі ўсё добра, дзе гэта было, ў Манголіі ці ў Перу, калі мы з'ядалі альпачы стейк, а пасля гэтага сверчкоў. Памятаеш? Сверчку патрэбна, да, каб хіціназы пачалі экспрэсавацца, у вас арганізм пачаў экспрэсавацца, а потым ужо як бы сыры стейк есть. Ой, гэта мне нагадвае нейкі фільм «Чужыя». Але гэта моя гіпотэза. А дзе жыве гэта таксаплазма? Яна лакалізуецца ў сэрцы, у галаўным мозгу, ну часцей у галаўным мозгу, таму што яна, як бы, яе мэта распаўсюд, а яна... Нельга сказаць, зразумела, гэта абсолютно безмозглая такая рэч, але яна неяк так робіць, накіроўвае чалавека на максімальны распаўсюд. Вы нават чулі, напэўна, пра тое, што чалавек, заражаны таксаплазмай, ён больш прывабны. То бок, яна у тых зонах галаўнога мозга, у якіх лакалізуецца, яна як бы робіць так, яна змяняе чалавека метабалізм. Чалавек больш стройны, чалавек больш прывабны, змяняецца яго сіметрыя цела, твару. Нет. Нічога не казала. Так, што яшчэ? І то бок таксаплазма працуе так, каб чалавек меў максімальную колькасць сексуальных партнёраў. Максімальна распаўсюджваў яе. Патрэбны вось гэты перапынак паміж намі патрэбны. Гэта зомбі-вірусаў. У мяне пытанне яшчэ, а вось гэта ва Францыі, гэты такі досвед і тое, што яны зразумелі, што з сырога мяса, што зрабілі, каб не распаўсюджваць? Напісалі не стейкам, не тартарам, карпаччо, ніколі больш не есці, ці як? Ну вось у Францыі менавіта інфармаванне пра рызыкі таксаплазмоза, пра важлівасць санітарных нормаў на бойнях, вось гэтых, дзе жывёлы як бы забіваюць, у рэстарацыях. Яна знізіла ў 2 разы, там, як бы, амаль, з 80% заражэння да 40%, але гэта з папраўкай на змену когорт, пра то, што як бы пакаленні змяняюцца людзей, заражаныя, напрыклад, знікаюць людзі, паміраюць, яшчэ каранавірус прыйшоў. Вось, а маладыя нараджаюцца, яны як бы і не заражаюцца ўжо. Вось, але факт застаецца фактам, то бок з 80% насельніцтва амаль усё да 40%. Просто інфармаванне пра тое, што не ешце сырое мяса, як бы смажце гэта мяса ці варыце, як бы з жывёламі, з катамі, як бы не рабіце так, каб латок з напаўняльнікам быў мокры, бо ooцысты, вось гэтая таксаплазма, кот выдзяляе іх у такім, умоўна кажучы, з фекаліямі ў такім выглядзе, што яны не могуць распаўсюджвацца. Ім патрэбна вільготнасць і тэмпература прыкладна 1-2 дня. Тады яны ўжо пачынаюць распаўсюджвацца праз рукі, напрыклад, там, гаспадара. Прыбіраць адразу. Так, адразу прыбіраць. За катамі прыбіраць адразу. Ці апрацоўваць ці альдэгідам нейкім, то бок это типа фармаліна ці глутаравага альдэгіда, нейкія вось такія рэчывы, якія хтосьці можа памятаць з часоў каронавіруса былі для дэскоўрыка. Ці шчолачнымі агентамі, кратом. Сродак крот для прачысткі труб, можна развесці яго і апрацоўваць кашачы латок. Толькі 2 гэтыя рэчывы знішчаюць таксаплазму ooцысты. Больш нічога не працуе. Ні хлорка, ні перакіс, ні мыло там якое-небудзь. Дзякуй, Сергей. Не ведаю, як нашы гледачы, якія смажылі нешта там, нейкія шкваркі з блінцамі зараз, як яны гэта перажылі, але гэта вельмі трэба ведаць, бо вы бачыце, што гэта ўплывае і на вашых будучых дзетак, і на вашу сям'ю, і на вашых катоў, і на міфы пра іх. Таму, калі ласка, рабіце вось ўсё тое, што кажуць сапраўдныя навукоўцы. Гэта быў навуковец Сергей Бесараб, паведаміў нам пра шакавальнае адкрыццё навукоўца, пра тое, адкуль гэты таксаплазмоз бярэцца, як з ім, ну як, я не ведаю, весці барацьбу, змагацца і што рабіць. І каб трошкі супакоіцца пасля гэтага, зноў звернемся да майстра мовы, які гаворыць па-беларуску, нібы спявае. Віктар, калі ласачка.
По-беларуску лист, по-украинску лист, по-польску лист, по-словацку лист и только по-расейску письмо. Ведаючы беларускую мову, нигде не пропадешь. Не верите? Давайте разберем, якими беларускімі словамі можна скарыстацца ў цэлым шэрагу краін. Што самае цікавае, гэтага не скажаш пра расейскую мову, дзе часта слова зусім не падобнае да сваіх адпаведнікаў у іншых славянскіх мовах. Виктора, паперки позбирайте. Дакладна. Беражыце прыроду, збірайце паперкі. Узяць хаця б назвы месяцаў. Скажаце люты, чэрвень, верасень і лістапад, і вас лёгка зразумее і паляк, і украінец. Никифор, а у вас як будзе? А у нас так как? Февраль, июнь, сентябрь и ноябрь. Понятно же все. І на вас толькі са здзіўленнем паглядзяць. Ёсць словы, якія гучаць аднолькава па-беларуску, па-украінску, па-польску, па-чэшску і па-славацку, а ў расейскай мове зусім не так. Праца. Праця. Праца. Праца. Работа. Гай. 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 Роща. Цибуля. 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 Лук. Дрот. Дріт. Друт, драт, проволока. Якія яшчэ беларускія словы зразумеюць ва ўкраіне, Польшчы, Чэхіі і Славакіі? Да прыкладу, конік, нядзеля, час, панчоха, чакаць, крок, разынкі, часопіс, кава, цукар, папера, дзясяткі і дзясяткі. Ёсць словы, якія амаль аднолькава гучаць адразу на 11 мовах. Беларускай, польскай, харвацкай, баснійскай, балгарскай, чэшскай, македонскай, украінскай, сербскай, славацкай і славенскай. Гэта нядзеля і далонь, а па-расейску, як вы ведаеце, воскресенье і ладонь. У беларускай мове ёсць запазычанні нават з нямецкай. Таму, калі вы ў Берліне скажаце «друк, папера, фарба, дах», то і там сустрэнеце разуменне. Чаму па-расейску будзе не так, як у многіх славянскіх мовах, навукоўцы тлумачаць па-рознаму. І тым, што запазычанні прыведзеных словаў адбываліся іншым шляхам, і тым, што большая частка тэрыторыі Расіі – гэта не славянскія землі. Але не будзем паглыбляцца ў гэтыя тонкасці, а паўторым тое, з чаго і пачыналі. Размаўляйце па-беларуску, і вас зразумеюць усюды. А вось улетку выданні «Мовы нанова» глядзіце і пераглядайце на канале Белсат Лайв у Ютубе. А для тых, хто не хоча глядзець нічога, хоча кудысьці пайсці, калі ласка. А я вось адразу і вам і параю, куды можна пайсці. У галаву некаму цудоўнаму чалавеку яшчэ ў мінулым годзе трапіла класная ідэя арганізаваць тэатральныя забаўкі ва ўтульным дворыку на Ракаўскай у Менску. Ведаеце, такое цудоўнае месца, тым больш яго цяпер нядаўна зусім аднавілі. Так вось у самым цэнтры сталіцы, на адноўленым пляцы, пад цудоўным надвор'ем можна насалодзіцца тэатральнымі пастановамі па пятніцах, суботах, нядзелях, а на сезон ўжо даўно адкрыты гэты сезон, яшчэ ў траўні. Больш за 20 пастановаў будзе там. Вы зможаце ўбачыць выступы прафесійных тэатралаў і таксама аматарскіх тэатралаў. Паглядзіце проста, як шыкоўна гэта ўсё выглядае, як стылёва, як файна. Ну а цяпер пераносімся ў рэгіёны. І две навіны ў адной. 3 ліпеня ў Гомелі пройдзе фестываль вулічнай ежы. Мы гэта вельмі любім і сёння пра гэта размаўляем. На набярэжнай Сожа, наўпрост насупраць пляжу, каля скульптуры лодачнік, якую вы тут бачыце, гасцей жыхароў горада, чакае гастранамічнае свята, кулінарнае падарожжа ад старажытных рэцэптаў беларускіх да традыцыйных. Это будзе 3 ліпеня, запомніце. А ўжо сёння на гэтым жа месцы, каля лодачніка, можна, пасля хрэнавухі, который там вы паспрабуеце, на набярэжнай прыехаў выязны медпункт, і можна будзе праверыць шчытападобную жалозу, зняць электракардыяграму, вымераць артэрыяльны ціск, а таксама ўзровень глюкозы ў крыві. Дзякуй вялікі. Усё, гэта медычная частка. Сергей Бесараб, Андруша наш зрабілі ўсё, каб вы праверылі. А мы ідзем далей і перадаем слова Тимоху Акудовічу.
Про Наполеона Орду усе ведаюць, што ён быў мастаком. Але гэта не так. Ну, дакладней, не зусім так. Справа ў тым, што ў сваім жыцці Наполеон Орда паспрабаваў вельмі шмат розных прафесій. Але, як звярнуў увагу беларускі даследчык творчасці мастака Алесь Суша, ва ўсіх сваіх справах, апроч малявання, Наполеон Орда зведаў паразу. За пэндзель жа, ну, а дакладней за алова, ён узяўся па-сур'ёзнаму толькі пасля 50 гадоў. І аказалася, што менавіта гэтая справа праславіць яго на стагоддзе. Асабліва ў Беларусі. Ну, можа, не ў моманце быў. Я цяпер не ў рэсурсе. О, а ў мяне да 50 яшчэ час ёсць. Але давайце ўсё па чарзе. У 1823 годзе Наполеон Орда паступіў у Віленскі універсітэт. Дарэчы, на фізіка-матэматычны факультэт, ніякі не мастацкі. І добра вучыўся, спрытна ў яго ўсё выходзіла. Ну, але як добры хлопчык, відавочна, што Наполеон падчас навучання удзельнічаў у розных падпольных студэнцкіх арганізацыях, якія не рабілі нічога супрацьзаконнага, апроч супольных мараў пра адраджэнне Рэчы Паспалітай. Дык і ў нас за мары ад 15 сутак даюць. А Наполеону Орду далі 15 месяцаў. На трэцім годзе навучання іх з сябрамі схапілі, арыштавалі і прысудзілі. Таму рэшту вучобы Наполеон Орда правёў у Астрозе, адкуль выйшаў, відавочна, без дыплома. Так і вярнуўся ён у родныя Варацэвічы без вышэйшай адукацыі. Параза першая. У 1830 годзе на землях былой Рэчы Паспалітай успыхнула паўстанне супраць расійскай імперыі. Наполеон Орда, як адказны шляхціч, вырашыў далучыцца да гэтага паўстання. Ён сабраў сваю сумку, развітаўся з роднымі і адправіўся ў лясы. Наполеон Орда не меў ніякай вайсковай адукацыі. Але спачатку ён узначаліў паўстанскі атрад у сябе на радзіме. Пасля перайшоў стралком у конную кавалерыю літоўскай гвардыі, даростам да чына капітана і нават атрымаў ордэн Віртуці Мілітары. Это найвышэйшы ордэн за смеласць, які ў тыя гады давалі ўсім паўстанцам. Карацей, па выніку ён стаўся напаўпрафесійным вайскоўцам, хаця вучыўся да гэтага на фізіка. Але што з таго? Паўстанне было задушанае, царства польскае ліквідаванае. Пачаліся рэпрэсіі супраць касцёла і ўсіх шляхецкіх свабодаў. Наполеон Орда, як і сотні іншых паўстанцаў, эмігравалі ў Еўропу. Другая, балючая і вельмі страшная параза. У эміграцыі Наполеон Орда пасяліўся ў Парыжы і вырашыў, што найлепшыя лекі ад душэўных пакутаў і ўнутраных згрызотаў гэта нейкая актыўная дзейнасць. І добра, калі гэта дзейнасць будзе ў сферы чаго-небудзь прыгожага. Таму ён вырашыў заняцца маляваннем і музыкай. І ў яго адразу пайшло. Улетку выданні гістарычна-пазнавальнага шоу з коцікамі можна паглядзець на канале Белсат Гістары ў Ютубе. Развітваемся з коцікамі і вяртаемся ў рэчаіснасць, дзе мужчынам нельга плакаць. Ці можна? Спытаем у псіхолага экзістэнцыйнай тэрапеўткі Кацярыны Глынчак. Вітаем. І ў нас, Катя, вітаем. І падстава у нас такая. На мінулым тыдні мы ўсе ўбачылі, як вельмі моцны момант, я б казаў, як на прэс-канферэнцыі, амаль у прамым эфіры, былы палітвязень Сяргей Ціханаўскі не стрымаў слёзы. І дагэтуль, мне падаецца, гэта выклікае, калі мужчына плача, выклікае нейкі такі, я не ведаю, як не жах, а незразумеласць нейкая. Гэта асуджэнне, гэта асуджэнне. Я гэта мужчына са слізьмі. Ну, здзіўленне, напрыклад. Нехта спачувае, але вось гэта розныя эмоцыі і сеткі, мне падаецца, вогнішча там у сетках, бо ўсе абмяркоўваюць. Ці можна плакаць мужчынам і што гэта было? Да, я тоже смотрела и была очень так тронута всем интервью. И мой Facebook тоже разорвался от разных мнений. Да, мне кажется, что такая часть реакции негативная связана все еще с какими-то стигматизацией и стереотипами, что мужчинам нельзя плакать, что это некоторое проявление там, слабости и так далее, что как-то традиционно чувства больше приписывали женщинам, и такая чувствительность
это больше качество женщины. И когда в прямом эфире так публично мужчина плачет, это выкликает много разных чувств. Я думаю, что это связано со стереотипами и то, как у нас в обществе до сих пор, к сожалению, мальчики воспитываются. И это очень грустно, потому что мужчины тоже люди, и плакать — это классный способ также справляться со стрессом, которым сейчас все мы находимся. Сергей Тихановский тоже сильно. Больш за тое я заўважыў, што самую негатыўную рэакцыю выклікала вось гэты момант выклікаў менавіта ў мужчын. Большасць посцікаў так я асуджаю, не трэба было Не так трэба, рабіць. ты мужчына, пісалі мужчыны, не трэба плакаць. Да. Чаму менавіта мужчыны? Потому что часто мы осуждаем то, что сами себе разрешить не можем. То есть мужчины, которым внутри тяжело с темой своей уязвимости, со своей проблемой слез, они обычно чувствуют в таких ситуациях смущение и где-то тревогу и злость, и поэтому они обычно сильно осуждают. Вот. И даже так интересно, когда приходят в терапию люди, и иногда я не могу их принять, я предлагаю разных мужчин-коллег, и мужчины отказываются, говорят, что нет, я к мужчинам не пойду. Я как-то не могу проявить слабость, я хочу к женщине, порекомендуйте мне, пожалуйста, женщину. И это очень интересно, да. Так часто я очень слышу, что мужчины хотят делиться своей такой эмоциональной реакцией, могут себе позволить слабость и слезы только в присутствии, например, женщины-терапевта, а не мужчины. Мне заўсёды падавалася, што не, калі я пойду да псіхатэрапеўта, я пойду да мужчыны, мне так падавалася. Так. Але ёсць, калі прыйдзе час, я не ведаю, што я зраблю. такое нават слова, такі тэрмін, як па-навуковаму, але я пашукаю, мэнкіпінг. Мэнкіпінг — гэта такое абслугоўванне, эмацыйнае абслугоўванне. Жанчына, напрыклад, жонка, напрыклад, сястра, ці нехта, ці маці, абслугоўвае эмацыйна. Слухае, ці цяжка, цябе ці не цяжка. Чаму мужчыны, вось, дарэчы, да вас пытанне да абодвух, чаму мужчыны не абмяркоўваюць свае эмоцыі, свае праблемы з іншымі мужчынамі, з сябрамі, з бацькам, з іншымі мужчынамі, а заўсёды Насамрэч, мы ніколі сябрамі не абмяркоўваем. Чаму? Чаму, скажы, як псіхалагічна? Ні стан здароўя, ні псіхалагічны, ні эмацыянальныя нейкія праблемы, ніколі. Но мне кажется, что часто мужчины рядом с мужчинами держат лицо. Так. Часто такие дружбы скорее выполняют такую развлекательную функцию. Пойдем куда-то сходим, а вот так делиться своими чувствами или даже слабостями, какими-то проблемами как-то не часто. Я думаю, это связано с тем, что там мужчины рядом в обществе мужчин пытаются держать лицо, но как-то выглядит тоже презентабельно. І, опять же, со стигмой. Гэта выхаванне, падаецца. Вось калі цябе ўсё жыццё кажуць, што мужчыны не плачуць, як у Ляпіса Трубецкога, будзе удача, да-да-да-да. Мужчыны не плачуць. Кожная песня, кожная кніжка, ты павінны быць моцным. А зараз мы ўжо маем такое даследаванне. Кансалтынгавая кампанія McKinsey піша, што лідар сёння гэта не герой без слёзаў, а чалавек, які павінны і сумнявацца, і быць сапраўдным. І чаму вось за гэты, напрыклад, 5 гадоў для беларусаў, скажем так, вось гэты лідар і герой перастаў быць жалезным чалавекам, і мы чакаем ад людзей больш слёзаў, эмацыйнасці. Напрыклад, паглядзім, Зяленскі ці нехта з НАТО, падаецца, вось тых, хто можа сабе гэта дазволіць. Чаму так? Мне кажется, время очень поменялось, если так еще, последние 5 лет, по крайней мере, для белорусов очень нестабильные. Это такое время неопределенности, где, например, так больше вертикальная какая-то власть, где начальник сильный говорит, что делать больше не работает, нам нужны другие навыки, нам нужны навыки, как действовать в неопределенности. Мы должны научиться эмпатии. Например, Зеленский пример классный. И, такой начальник, кремень, как-то у людей теперь не вызывает доверия, потому что больше исследований показывают, что больше доверия вызывают начальники, которые... Больше человечные. Больше человечные, могут проявить свою какую-то уязвимость, которые сомневаются. Потому что, сейчас такое время, невозможно все просчитать. Так само мусить быть некие, я не ведаю,
межы ж. Межы слёзаў? Ну вось, напрыклад, твой сябра Канстанцін Каверны ў эфіры казаў, што гэты мужчына, які развітваўся з падтрымкай Украіны, я не ведаю, там, ці НАТО гэта быў, ці... Як можна плакаць, калі ты ваенны чалавек, калі ты пра зброю? Не чапай Каверына, ён лепш ведае. Добра, ну вось, якія межы ёсць, калі ў цябе баліць? Ці ёсць вось на прыкладзе твайго досведа межы, калі трэба казаць, не, вось тут ужо плакаць не трэба. Мужчына, калі ласачка, не плач. Так, ці ёсць гэта межа? Я думаю, да. До тех пор у нас интересно тоже на тренинге, нас обучали психотерапевтам, и у нас было у многих коллег был вопрос, а что будет, если я заплачу на сессии, я как терапевт? Потому что бывают страшные какие-то ситуации. И нам говорили, что до тех пор, пока это вам не мешает работать, функционировать и выполнять свою роль, с этим все в порядке. Тем более, если возвращаясь к Сергею Тихановскому, он явно, как часто такой, в стрессовой ситуации, это травматическая реакция. Все, что для него важно, то, что мы можем сделать как общество, это дать ему это место и возможность говорить и не осуждать, потому что он точно этого всякого уже наслушался, и просто как-то вот это безопасное пространство делиться собой, говорить то, о чем болит, очень, так приводит к заживлению этих ран. А вот, например, як ты думаешь, сам Тихановский зараз саромеется, осуждая свои слезы? Я его не знаю, но мне кажется, что нет. Як тебе подается? Мне кажется, что нет. Я в том интервью была тронута его таким честностью. Я думаю, что нет. Я думаю, что он сделал все верно, и команда, и Светланы это понимает, и ее стиль тоже такой человеческий. Она очень эмпатичная женщина, и я думаю, что нет. Я немножко беспокоюсь за тех белорусов, которые... за наше общество, потому что последние 5 лет мы все травмированы, мы встречались с утратами. У каждого из нас в течение последних 5 лет есть какая-то тема, в которой было больно. И люди, которые не обращаются к психологу, и те, которые так запихивают эти чувства внутрь, могли почувствовать что-то тяжелое. Например, в течение этого интервью я слышала своих клиентов, которые приходили, говорили, мы как будто очутились в 2020 году, когда слушали Сергея, потому что это у нас подняло те самые разные трудные чувства, которых мы боялись внутри так касаться. Я успомніў яшчэ невялічкі прыклад. У дзяцінстве у меня быў журнал «Вясёлыя карцінкі». Калі хлопчык плача, значыць, ёсць прычына. Калі слёзы пряча, значыць, ён мужчына. Але я вам прапаную, дзякую табе, што прыйшла, па-першае, а другое, даем дазвол усім на эмоцыі, бо гэта частка тэрапіі, якая дапамагае нам вось усё гэта дрэннае выкідваць сабе і далей друг друга адзін аднаго падтрымліваць. А зараз давайте нешта салодкае паспрабуем. А зараз, паважанае спадарства, мы паспрабуем частку з прадукцыі густовскай медасытні, а менавіта пчаліныя мяды. І зараз мы таксама запытаемся у пана Пётра, чым яны адрозніваюцца. Гэта два мяды. Базавая сыравіна, якую мы выкарыстоўваем для вытворчасці нашых пітных мядоў. Веснавы мёд, які мае ў сабе ўвесь зрэз пыльцы і нектараў раслінаў, якія квітнуць ад канца сакавіка да пачатку чэрвеня. А позні мёд больш густы, цёмны і цвёрды, мае больш інтэнсіўны смак. Тут першую скрыпку грае грэчка. Давайце каштаваць. Консістэнцыя трохи крэмова. Кансістэнцыя густая, крэмавая. Вясновыя мёды досыць хутка крысталізуюцца. Гэта натуральны працэс, яго не трэба баяцца. А гэта позні. Гэта ўжо, бачыце, такі значна больш цвёрды. Но вось гэты ўжо бачна такі смак менавіта больш насычаны. Вось якраз гэтая грачнёвасць адчуваецца. Для зімовага часу, ведаеце, калі зрабіць гарбату, альбо, напрыклад, тое самае славутае малако з мёдам, калі вось я маленькі быў, хварэў, мне давалі, і от, верагодна, гэта якраз менавіта для гэтай мэты проста цудоўна падыдзе. З часныком ці без часныку давалі? Без. А мне давалі з часныком. Так, а вось гэта мёд з Барці.
Рамка jest wkładana do wirówki. Калі ў выпадку мёду з вулля рамку з сотамі ставіць у цэнтрыфугу і такім чынам мёд выцякае з пласцінаў, то ў выпадку мёда з борці пласціны змінаюцца і з іх сцякае ўсё, што там ёсць, уключна са смакам і рэшткамі праполісу і пяргі. І яго збіраюць пад канец сезону, таму і кампазіцыя ягонага смаку багацейшая. Але якая смакота. Я вам скажу, господарства просто не перадаць. Вось менавіта гэты дзікі мёд, ну, штосьці сапраўды неземное. Колькі каштуе звычайна вось такі мёд ад дзікіх пчолаў і чаму ён настолькі дарагі? За кілограм Кошты складае у 10 разоў больш, чым каштуе добры мёд на прылаўку крамы. Прычына ў вельмі маленькай колькасці мёду з борці, якую можна сабраць у параўнанні з вуллем. З вуля, напрыклад, у Літве няма праблемы, каб здабыць 60-80 кілаграмаў мёду на год. Некаторыя атрымліваюць і 120. З борці, як атрымаем кілаграм 2 на год, дык мы задаволеныя. Дзякуй вялікі спадар Пётр, ну і паважанае спадарства, хочацца вам пазычыць толькі, каб вашае жыццё і гэтае лета ў прыватнасці было настолькі ж салодкім і прыемным, як гэты мёд, які мы толькі што каштавалі. Дзякуй Змітру. Андрэй, што там? Наши каментатары, па-першае, на ўздагон тэмы пра паразітаў азначаюць, што у нас ёсць паразіт нумар 1, а астатнія мы з астатнім неяк разбяромся. Абмяркоўваюць все таксама нашу псіхалагіню, што-то вот это вот слёзы Сергея, все падтрымліваюць, або хтосьці спрачаецца, это можна адкрыць, пачытаць, вельмі цікава, што думаюць людзі. Ну а наконт ежы, вяленае вэнджанае мяса нам усё-такі раюць, нягледзячы на парады. Ага. Так, і кава без цукру, вяршкоў, бо яна дапамагае прачнуцца і нешта пачаць рабіць. Вось я прапаную вам каўкай і заняцца цяперка. Вельмі падабаецца Кацярына Раецкая. Ну, Кацярына Раецкая згодная, а Кацярына Раецкая, Дзяніс Дудзінскі і Андрэй Сульжыц былі з вамі. Гэтай раніцай. Дзякуй вялікі. Усім добрага дня. Мы як маленькія пчолкі працавалі, гудзелі для вас гэтай раніцай. Дзякуй. Добрага дня. Жу-жу-жу.